Пришла до нас масленица, принесла блинов и масленица. Вясёлым масленічным гуляннем, якія мінулую нядзелю разгарнуліся на цэнтральнай плошчы Пружан, не перашкодзіла дрэннае надвор'е. На працягу некалькіх гадзін жыхароў райцэнтра радавалі песнямі сольныя выканаўцы і творчыя калектывы раёна. Не абышлося без заліхвацкіх танцаў і цікавых конкурсаў. Пружанцы і касу запляталі, і на пытанні адказвалі, і нават адгадвалі, колькі блінцоў ляжыць на талерцы ў вядучых. Правільны адказ 7 дала Катерина Идрисова. Группа «Бабье лето». Мы уже выступали, вот сейчас проводится конкурс. Ну, я выиграла эту тарелочку блинов. Тут понятно, что 7 блинов, потому что на каждый день по блину, я думаю. Быть добрее, быть дружнее, быть всем здоровыми, чтобы все время имели не только работать, но и отдыхать. Приходить к нам на праздники, на такие свята, как Масленица, как ярмарка, как другие праздники. Якое свята без пачастункаў на масленіцу? Румяныя, нібыта сонейка бліны пяклі ў палатках выязнога гандалю, арганізаванага райспажыўтаварыствам. Тут жа, побач са сцэнай, можна было купіць салодкія прысмакі, а яшчэ пачаставацца шашлыкамі і паглядзець выставу рамеснікаў. Кульмінацыяй свята стаў конкурс з масленічным слупом. Выпрабаванне не для слабых і баязлівых. І такія адважныя хлопцы знайшліся. Усе 4 падарункі, замацаваныя на слупе, былі зняты пружанскімі осилками. Цікаво, что некоторым слуп покорился не упершиню. Я еще в прошлом году занял. Надо хорошая физическая подготовка, надо иметь сильные руки и ноги. Шмат эмоцый засталося ад масленицы і ў іншых пружанцаў, якія падпявалі артыстам, танцавалі і ад душы весяліліся. Каждый год сюда приходим. Внучка из дома вытянула, что вчера боялась, чтобы не проспать и не потеряться. Поэтому сегодня целое утро на окно выглядываем. Мы живем рядышком, нам видит все. Поэтому мне праздник нравится, но погода подвела, конечно. А так мы очень рады. Покупаем шашлык и смотрим, когда люди на стол приедут, особенно молодые люди. Болеем, блины это святое. Частавацца духмянымі блінцамі можна на працягу ўсяго гэтага тыдня. Наперадзе яшчэ серада лакамка, чацвер разгуляй, цёшчавы вячоркі і залоўкіны пасядзелкі. Завершыцца масленічны тыдзень даравальнай нядзеляй, а ўжо ў наступны панядзелак у праваслаўных вернікаў пачнецца Вялікі пост. Уладзіслаў Шпарла, раённыя будні.